Рада БНР у сучасным свеце гэта той орган, які трымае на ўвазе перад усёй нацыяй ідэалы, якія прывялі да незалежнасці. Это вельмі важна. У 18 годзе гэтыя ідэалы былі ўпершыню сцверджаныя і заяўленыя на ўвесь свет. Тады была ўтворана рада, яна прайшла складаную гісторыю, аднавілася пасля вайны. І зараз палітычна яна іграе меншую ролю, але ў маральным плане яна трымае вось гэтыя ідэалы, як кажуць, на ўвазе ўсей нашай нацыі. Яна гэтыя ідэалы захавала, зрабіла іх прэстыжнымі, паказала іх, і гэта у сучасным свеце асноўная яе роля. Маральная роля, ідэальная роля прыкладу, і роля сцяга, на які трэба раўняцца.